яна вельмі добра трымаецца. Зноў-такі ніколі не бачыла ў дэпрэсіўным стане, ніколі не бачыла без усмешкі, ніколі не бачыла без нафарбаваных вуснаў. Яна да нас не падыходзіць. Мы з ёй, працуем у адну змену, но на ў нашы гурткі это не падыходзіць на перакурах. Але вітаецца, пасміхаецца, так нас шчыра вітае. І яна вельмі добра трымаецца, конечно. У яе няма прызнання віны. І, зноў-такі, правда, неправда, не ведаю. За што купіла, за то прадаю. Бабы кажуць, як у нас там. Бабы кажуць FM, і бабы кажуць лухту FM. Распавядалі мне так, што цыціравалі яе размову з Губазікам, што нібыта яе схіляюць да высылкі, щоб вона пагадзілася з'ехаць. Яна не хоча і кажа, што я для вас тут, там буду уяўляць большую небяспеку, чым я тут. Тут я пад кантролем, а там большую небяспеку. Нібыта я чула такую цытату.